Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне са спікерам, ізноўку такі спікерам каардынацыйнай рады Артёмам Бруханом. Я і сказаў, што ізноўку такі ўсё ж такі пераабралі, што не стала сюрпрызам для нас, Артёма на гэтую пазіцыю. Ну што ж, і я так разумею, ужо у пазіцыі спікера каардынацыйнай рады вы зараз бралі ўдзел у працы парламенцкай асамблеі АБСЕ. Прывітанне, Зміцер, гледачы, слухачы паважаныя. Так, менавіта таму што я спікер браў удзел у працы дэлегацыі беларускай парламенцкай асамблеі АБСЕ. Сам склад дэлегацыі ад КР быў сфармаваны яшчэ мінулым складам, то бок мы дапрацоўвалі вось гэтую кадэнцыю, гэты пераходны перыяд. Наступныя прадстаўнікі каардынацыйнай рады будуць абірацца ўжо наступным складам, але так сапраўды працавалі цэлая дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў, у склад якой выйшла дэлегацыя каардынацыйнай рады, я і Александр Мамаеў. Дарэчы, перш чым мы перайдзем да абмеркавання канкрэтна, што там былі адметныя якія напрацоўкі, чым можна пахваліцца, я такую бачыў невялічкую дыскусію, калі было выкладзена фота, і там на фота былі вы, Александр Мамаева, Святлана Ціхановская і Анатоль Лябедька, дзе вы сказалі: а што там робяць? Ну ладно, яшчэ Ціхановская, а Лябедька тут прычым, якім чынам ён там апынуўся і ў гэтай структуры і на гэтым фота? Ну, агулам у склад дэлегацыю выходзяць прадстаўнікі каардынацыйнай рады, офіса Святланы Ціхановскай, аб'яднанага пераходнага кабінета і нават прадстаўнікі палітычных партыяў. І вось спадар Анатолій, так разумею, у дэлегацыі быў у складзе дэлегацыі ад офіса, як дарацца па парламенцкім супрацоўніцтве. Бо у адрозненне ад парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, дзе прапісаны мадальнасці, што менавіта чальцы каардынацыйнай рады цалкам фармуюць дэлегацыю у ПАРЭ, бо гэта абраны органы, там ёсць разуменне ў Радзе Еўропы даволі зразумелае, што такое каардынацыйная рада, што такое дэмакратычныя сілы, то у парламенцкай асамблеі АБСЕ трошкі іншы фармат дэлегацыі, гэта агулам ценявая дэлегацыя, то бок, умоўна кажучы, я бачу на парламенцкай асамблеі і прадстаўнікоў расійскай апазіцыі і грузінскай апазіцыі, яны не ў складзе дэлегацыі сваіх былі, яны проста былі як запрошаныя асобы. У нас больш такая сістэмная дэлегацыя, але тут мы каардынуемся з нашымі партнёрамі, і ў іх как бы пакуль няма такога патрабавання ці такіх мадальнасцей, якія патрабуюць просто, чтобы гэта былі менавіта прадстаўнікі каардынацыйнай рады. Яны тут трошки больш шырэй, бо ну, розныя кантакты, да, ёсць розныя ранейшыя напрацоўкі. Ну, калі ўжо вярнуцца канкрэтна да працы парламенцкай асамблеі АБСЕ і канкрэтна беларускай дэлегацыі, чым адметна? То бок, ці магла дэлегацыя беларускіх дэмсілаў уплываць на прыняццё нейкіх рашэнняў, фармаванне павесткі, ці яшчэ нейкім чынам? Ці вы былі просто вот как бы на галёрцы назіральнікамі? Не, конечно, не назіральнікамі, бо менавіта таму мы і ёсць дэлегацыя. Давайте спачатку вспомнім, што на мінулай парламенцкай асамблеі менавіта была створана гэта ценявая дэлегацыя, і падтрымку стварэння гэтай дэлегацыі выказалі некалькі краінаў, але как бы галоўнай краінай была тут Швецыя. Шведскі дэпутат Бьорн Сёдер, менавіта ён наш ключавы партнёр, мы как бы былі запрошаныя з яго боку да ўдзелу у якасці дэлегацыі, і менавіта праз яго далей мы працавалі ўжо падчас вось гэтай парламенцкай асамблеі АБСЕ, і мы стварылі адмысловую групу за дэмакратычную Беларусь у парламенцкай асамблеі АБСЕ, і гэта даволі слушны і зразумелы інструмент, як менавіта нам быць не проста статыстамі ці гасцямі, а сапраўды ўплываць на адпаведныя рашэнні. І вось у якасці прыклада хацеў бы зазначыць, што была прынята па выніках гэтай парламенцкай асамблеі дэкларацыя, так званая Гаагская дэкларацыя парламенцкай асамблеі, дзе пунктам 159 менавіта ёсць пункт прысвечаны Беларусі, дзе вітаецца вызваленне палітвязняў, але адначасова фіксуецца, што рэпрэсіі працягваюцца, што зняволеныя застаюцца ў Беларусі, і што трэба змяняць цалкам палітыку і выконваць все патрабаванні АБСЕ, маскоўскага механізму, якія былі яшчэ ў 23-м годзе прыняты. То бок фактычна дзякуючы працы з гэтымі дэпутатамі, дзякуючы працы гэтай групы была ўнесена папраўка вось у гэтую дэкларацыю. Чаму гэта важна?
ну, зразумееце, не кожны дэпутат, не кожная краіна не просыпаецца раніцай утрам з мыслямі і думкамі пра Беларусь, што штосьці ў Беларусі адбываецца, там рэпрэсіі, все займаюцца сваімі справамі, і пакуль ты не паразмаўляеш з гэтымі людзьмі, не прынесеш ім дакументы, даклады, не перадаш інфармацыю, ніхто не ўспомніць. Акрамя беларусаў, Беларусь нікому не патрэбна, толькі мы можам уплываць. І дзякуй Богу, у нас есть такія саюзнікі і сябры, сапраўдныя сябры, у тым ліку парламенцкай асамблеі АБСЕ, дзе мы можам праз іх уносіць вось такія папраўкі. Гэта першае ў дэкларацыю. Па-другое, дзякуючы таму ж Бёрн Сёдору, была прынята рэзалюцыя, адмысловая рэзалюцыя па Беларусі, дзе зазначаны і пра транснацыянальныя рэпрэсіі, пра складанасці беларусаў за мяжой, і пра рэпрэсіі ўнутры краіны, і пра ценявыя рэпрэсіі скрытыя, я кажу. То бок усё тое, што напрацоўваюць агулам дэмсілы, праваабаронцы, медыа, гэта все таксама было ўкладзена ў гэтую рэзалюцыю дзеля таго, каб ужо на гэтым высокім узроўні таксама больш дакладна ўсе паглядзелі не проста, што Беларусі нейкія рэпрэсіі, а як яны выглядаюць, што з гэтым адбываецца, якія магчыма варыянты выхаду. То есть табак у гэтай рэзалюцыі ўсё прапісана. І гэта таксама вось праца дэлегацыі праз дэпутатаў, якія там удзельнічаюць у парламенцкай асамблеі з рэальным статусам удзельнікаў гэтай асамблеі. Таму вось вынік, вось канкрэтны вынік. Калі мы казалі раней, што ў нас вось былі магчымасці праз ПАРЭ праводзіць такія рэзалюцыі, там прасцей трошкі, бо там ввогуле дэлегацыя, якая сама можа працаваць з дакументамі. Тут больш складаны такі шлях праз групу сяброў, праз нашых саюзнікаў, можна сказаць, у асамблеі, але таксама атрымоўваецца вывесці тэму Беларусі на высокі ўзровень. Я нават чытаў учора у некаторых медыа, читаю, парламенцкая ассамблея БСЕ приняла резолюцию по Беларуси. Я так думаю, конечно, проснулись все так знову раніцай депутаты такие, давайте примем резолюцию по Беларуси, это ж так важно. Ну не, это праца, это падрыхтоўчая праца, не только делегации, але и шмат іншых людей, каб гэта адбылося. І я хацеў бы падзякаваць і дэлегацыі, і тым, хто дапамагаў нам. Сапраўды гэта такая, гэта калектыўная праца была дэмакратычнага руху, якая вылілася вось гэту рэзалюцыю і дэкларацыю, дарэчы. І што важна, цяпер усе гэтыя парламентары, якія там прысутнічалі, яны ж вяртаюцца ў свае нацыянальныя парламенты. І зразумела, яны дакладаюць пра то, як яны там прынялі ўдзел, распавядаюць пра дакументы, якія былі прыняты краіны, атрымоўваюць гэтыя дакументы і пры прыняцці сваіх рашэнняў у партыях, у парламенце, ва ўрадзе, яны будуць таксама звяртаць увагу на гэтыя дэкларацыі, рэзалюцыі, якія прымаюць такія даволі уплывовыя палітычныя органы. Зразумела, што яны не маюць функцыі ўладнай, яны проста гэтай рэзалюцыі не кажуць, вось вы павінны зрабіць так, і краіна бежыць выконваць. Не, але гэта вельмі моцны палітычны сігнал для элітаў унутры гэтых краінаў, для нацыянальных парламентаў, бо абысці рэзалюцыю, дэкларацыю парламенцкай асамблеі БСЕ, гэта вельмі важна, нейкія вельмі моцныя аргументы прывесці, і пакуль іх няма. І вось гэта, мне падаецца, вынік той працы, як мы падчас выбараў у Коордынацыйную раду казалі, вось наша задача развіваць гэта міжпарламенцкае супрацоўніцтва, больш уплываць, вось першыя вынікі гэтай кадэнцыі. Ну ось, Артём, вы зараз нам рассказали про доклад шведского делегата Бёрна Сёдора, про резолюцию ситуацию Беларуси в контексте региональной бяспеки, транснациональных репрессий правоў человека, где все расписано, какие репрессии и внутри Беларуси, и за межами Беларуси творить лукашенковский режим. То же самое, по ваших словах, вось описывается и информуется не только праз АБСЕ, але и праз ПАРЭ. Депутаты, дэлегаты, прадстаўнікі іншых краінаў все гэта слухаюць, чуюць, прыязджаюць да сябе, інфармуюць. І только што на гэтым месцы перад вами сядзела юрыстка Вольга Добровольская, якая рассказывала нам про тое, што сёння у Польшчы, не дзе-небудзь у Португаліі, у Польшчы ўжо мяняецца стаўленне і да беларусаў, якія падаюцца на статус уцекача ці на міжнародную абарону, і стаўленне і разуменне таго, што адбываецца ў Беларусі. Час прайшоў, 20-й год далёка, палітвязняў выпускаюць, там ужо і выбары, як пишуць у абгрунтаваннях, прайшлі. Я ведаю пра гэты кейс. Зміцер, я ведаю пра гэты кейс. Я да таго, што, да, нешта робіцца, нешта інфармуецца, а калі мы спускаемся на ўзровень канкрэтных рашэнняў, якія
конкретных людзей датычыцца, то ўсе робяць такія вочы і кажуць, а що там у вас такога адбываецца? Глядзіце, не ўсе робяць вочы, давайте без абагульненняў. Гэта я хутчэй лічу, што вось гэты кейс менавіта гэта праблема звязаная з выканаўцам, з чыноўнікам адмысловым, які гэта зрабіў. Бо давайте не забываць, што ўсё ж такі далей выдаюцца, шмат выдаецца гэтых дакументаў. І тут зразумела ёсць такія праблемы выканаўцаў, чыноўнікаў, але каб гэтага пазбегнуць, учора, наколькі я ведаю, і Добровольская са спадаром Павлом Латушкам і Мішай Кірылюком, Міхаілам Кірылюком, яны былі у кіраўніка ўжо справ судаземцаў, дзе уздымалі гэтае пытанне. Да, і выйшлі па выніку з інфармацыяй пра тое, што чым далей, тым горш будзе сітуацыя з выданнем, з наданнем статуса міжнароднай абароны, і што пастаўлены на паузу працэс пра падаўжэнне тэрміну дзеяння трэвел-дакумента. Ну, зараз я думаю, што гэта звязана таксама з палітычнай сітуацыяй у Польшы, але я думаю, з гэтым трэба працаваць, і вось такія, дарэчы, рэзалюцыі і дэпутаты, якія там былі, і гэта ўсё чулі, якія польскія дэпутаты, дарэчы, падтрымалі папраўку ў гэтую рэзалюцыю, вось праз іх таксама можна спрабаваць гэтае пытанне вырашаць і лабіяваць. То бок калі б гэтага не было, ужо, як кажуць, даўно бы ўжо нічога не выдавалі, і выдавалі бы нас у Беларусь хутчэй. Вось так. Таму гэта так звязаныя рэчы, але я пагаджуся, што тут і на мясцовым узроўні павінна быць праца. То бок не толькі, не так гэта працуе, што на парламенцкай асамблеі прынялі дэкларацыю, а чыноўнік дзесьці, я не ведаю, якім ужондзе нейкага раёна Варшавы, ён бярэ гэта пад казырок. Ну, гэта трошкі складаней працуе, але так пагаджуся, ну і паўтаруся, канчатковыя рашэнні прымаюць краіны, нацыянальныя ўрады, залежачы ад іх тым ліку ўнутрапалітычнай сітуацыі. Мы бачым, што адбываецца. Ну, цікавая рэч, да, калі глыбей паглядзець, да? Ну, вось некалькі гадоў таму маглі мы уявіць, што будзе такі канфлікт паміж Варшавай і Кіевам на гістарычных падставах. Ну, складана было уявіць, бо была цалкам падтрымка Украіны з боку Польшы. Ну, то сітуацыя часам мяняецца, на жаль, і нас гэта дзесьці чапляе, але я паўтаруся, я думаю, што ў нас ёсць рычагі, у нас ёсць інструменты, каб гэтую сітуацыю выправіць і, па крайней мере, утрымаць на такім узроўні, каб гэта не было павальнай вялікай праблемай. Бо, ну, зразумела, можам казаць, што ўсё, как бы, ну, ўсё валіцца, ўсё будзе дрэнна і хутка ўвогуле нікому нічога не будуць легалізацыю ніякую даваць. Я спадзяюся, што ўсё ж такі гэта атрымаецца вырашыць, і трэба будзе гэта сумесна рабіць. Артём, я ніякім чынам как бы не спрабаваў тут вас там патроліць з гэтай нагоды ці там прынізіць тое, што робіце. Просто размова была про тое, што наколькі ўсё ж такі вось гэтыя, мы яшчэ ведаеце з даўніх часоў да 20-го года, пасля 6, пасля 10-го года не адзін раз чулі ад розных еўрапейскіх структураў выказванні рознай узроўнях заклапочанасці па тым, што адбываецца ў Беларусі. Але гэтае выказванне заклапочанасці, ну, можа, яно прыемна пачуць, але ніякім чынам не ўплывала і не ўплывае на сённяшні дзень на вырашэнне праблемаў, з якія сутыкаюцца ў Беларусі. І таму, ну вот, выказала парламенцкая асамблея АБСЕ заклапочанасць з нагоды і транснацыянальных, трансгранічных рэпрэсій і ўсяго астатняга. І што? Ну, я паўтаруся, гэта дэкларацыі і рэзалюцыі, якія даюць магчымасць на ўзроўні мясцовых урадаў і парламенту прымаць адпаведныя рашэнні. Яны ўжо будуць так ці інакш звяртаць на гэту ўвагу і кіравацца агульным кантэкстам, які ёсць, бо там дэкларацыя даволі шырокая, яна закранае шмат пытанняў, звязаных з бяспекай, і гэта вельмі добра, што пытанні бяспекі увязваюць з пытаннямі парушэння правоў чалавека ў Беларусі, транснацыянальнымі рэпрэсіямі, бо ёсць разуменне, што гэта ўжо не проста пытанне заклапочанасці таго, што адбываецца ў Беларусі, гэта тое, што ўплывае агулам на бяспеку краінаў АБСЕ, ну і хутчэй еўрапейскіх краінаў, якія мяжуюць з Беларусі. Таму гэта вось гэты больш такі кантэкст шырокі задаецца, і гэта мне падаецца вельмі важным. Гэта вынік. Зразумела, што, паўтаруся, калі мы спускаемся на ўзровень выканаўцаў, часта на месцах адбываюцца розныя рэчы, але пакуль палітыка
у шырокім сэнсе гэтага слова Польшы ў дачыненні да беларусаў, якія тут знаходзяцца, яна не змянілася. Людзей не выкідваюць з краіны, разумеюць, што людзі знаходзяцца ў складаным становішчы. У агульным сэнсе яна не змянілася, і вось гэта хутчэй пра гэта, пра дзяржаўную палітыку на ўзроўні. То бок гэта эксцэс выканаўцы, там ці нейкія такія маленькія змены, а калі мы будзем чуць з трыбун, ладно, не Польшы, неважна якой краіны, што ўсё ў Беларусі няма рэпрэсіяў, там усё добра, там няма ніякіх парушэнняў правоў чалавека, што мы з гэтымі беларусамі тут возімся, ім нейкія там выдаем дакументы, каб ім тут прасцей было легалізавацца. Да, хай вяртаюцца да сябе, там нічога не адбываецца, бо дэлегаты, дэпутаты палаткі, якія там былі, якія выступалі, яны так і сказалі. І мы не ведаем, чаму там шведы моцна глядзяць на правы чалавека ў Беларусі, хай бы ў сябе паглядзелі. Ну, я кажу, да, у них там неграў лінчуюць. Вось. І гэта просто такі прапагандысцкі наратыў. І калі б там не было дэлегацыі беларускіх дэмсілаў, якія распавядаюць праўду, якія не супрацоўнічаюць з партнёрамі міжнароднымі, калі б не было там нашых саюзнікаў, таких як Бьорн і іншых, калі б не было там у той же украінскай дэлегацыі, з якой у нас добрыя сувязі, калі б не было сустрэчы з прэзідэнтам парламенцкай асамблеі праз год, 2, 3 ці 4 там з 20-го, да, каб нікаго там ввогуле ніколі не было, все бы пачыналі чуць, ну, у Беларусі ўсё нармальна. Ну, яна не з'яўляецца небяспечнай краінай. Все, давайте далей выбудоўваць адносіны з рэжымам і там і гэтак далей. І гэта магло прывесці да там незразумелых якіх вынікаў у канчатковым выпадку. Таму давайте ўсё ж такі разумець, пакуль ёсць галасы дэмакратычнай Беларусі, то ўсё ж такі сітуацыя са зменамі ў Беларусі яшчэ ёсць надзея на гэта. Хоць калі там не сістэмнымі, але зменамі з боку рэжыма Лукашэнкі, яго палітыкі, бо мне падаецца, вось менавіта зараз ім там гэтым дэпутатам было відавочна, што не атрымаецца прадаць вось гэтай фейкі, гэту прапаганду пра тое, што ў Беларусі ўсё окей. Ну не атрымаецца, бо ёсць вось гэтыя дакументы, гэтыя рэзалюцыі, гэтыя дэкларацыі, толькі адзін шлях ёсць. Змена палітыкі гэтай. Змена палітыкі гэтай, каб каб тое, што яны кажуць, адпавядала рэчаіснасці. Думаю, гэта таксама ціск на рэжым Лукашэнкі, каб ён все ж таки пачынаў змяняць палітыку, тым болей кантэкст яму как бы дае гэтую магчымасць. Ну, апроч вось гэтай рэзалюцыі па Беларусі была яшчэ, наколькі вот я чытаў інфармацыю, ну, відаць, вот що ж таки недарма Лябедзька з'ездзіў, была створаная нефармальная група за дэмакратычную Беларусь. Да яе далучылася 38 дэлегатаў з 17 краінаў. Я тут как бы гэтую тэму хацеў бы абмеркаваць з вами, пачаць абмеркаванне з пытання там ці з тэзіса, які тут агучыў нам глядач пад нікам Гэри Дэвідсон. Гэтыя песенькі мы чуем ужо 6-й год пра розныя групы і кокусы ў еўрапейскім і амерыканскіх парламентах. Пра кокус у амерыканскім парламенце расказваў Вячорка яшчэ год 6 таму. І што той кокус? Ну і што тыя групы? Ну, гэта ж абясцэньванне працы, што тыя групы. Ну, я толькі што, колькі хвілін 15 распавядаў, чаму гэта важна, мне падаецца, я даў адказ на гэтае пытанне. Паўтаруся, гэта палітычны ўплыў на рэжым Лукашэнкі дзеля таго, каб ён пачаў змяняць палітыку. Калі коротка. І гэта трымаць Беларусь у парадку дня, каб... Ну, то есть можна умоўна сказаць, што гэта лабісты дэмакратычнай Беларусі. Змену ў Беларусі. Так, фактычна так і ёсць. Мы ёсць лабістамі, а яны ёсць інструментамі па ўплыву, да? Таму так, зразумела, што не могуць сабрацца дэпутаты парламента і прыняць рэзалюцыю тым, што ў Беларусі заўтра дэмакратыя. Ну, калі глядач хоча простых адказаў на складаныя пытанні, ну, я яго расчарую, я іх не дам сёння. І ніхто не дасць. А той, хто дасць, хутчэй скажа неправду. Вось, таму вось, вяртаючыся да гэтага, ну і паўтаруся, калі б не было гэтых кокусаў, не было гэтых групаў, я думаю, што і беларускіх палітвязняў не вызвалілі бы. Я думаю, што і шмат каму было складаней тут легалізавацца. Я думаю, што было бы нашмат больш праблемаў для прадэмакратычных беларусаў, чым ёсць зараз. Вот спадзяюся, что Трамп зараз не слухае вас, а то вот как бы, знаете ли,
не вызвалілі б палітвязню. Не, так я кажу про кокус американскі, я маю на ўвазе, што амерыканцы, то бок гэта тэма у амерыканскіх как бы элітаў, так яна была ў парадку дня. Хтосьці яму паклаў на стол гэта. Зразумела, што я как бы ведаю плюс-мінус хто, але так ці інакш все роўна гэта был і акта дэмакратыі, Democracy Act у Кангрэсе. Шмат чаго там было таксама зроблена. Менавіта таму паклалі ему на стол гэтую прапанову, якая запрацавала. Ну, не так гэта працуе, што вось зноўку хтосьці прачнуўся, у Беларусі ж палітвязні, давайте іх вызваляць. Ну, шмат дзе ёсць палітвязні. Раскажыце, як там адбывалася кантакты з прадстаўнікамі рэжыма? Ну, яны, канешне, спрабавалі так, каб не перасекацца з намі, але у гэтым сэнсе я хацеў бы значыць перспектыву гэтай парламенцкай асамблеі АБСЕ увогуле как месца, дзе ёсць наша дэлегацыя для патэнцыйнага ўжо далі дыялогу з прадстаўнікамі рэжыма. Так, гэтым разам яны, зразумела, прыехалі з даволі такой пазіцыі, зразумела, ўсё не так, як яны кажуць, ўсё ў Беларусі ў парадку, і мы тут заклапочаны, што вы на нас ціснеце. Ну і там, іх галоўная мэта была таксама пасустракацца з рознымі там дэпутатамі і сказаць, што вось нас прызнаюць, з намі размаўляюць. Але цікава, што я вось пачытаў Белту, там з калькімі яны там сустрэліся, ці 7 ці 8 краінаў агулам. Ну, у нас толькі падпісала дэкларацыю аб стварэнні нашай групы за дэмакратычную Беларусь 18, падаецца, краінаў. І больш за 35 дэпутатаў ужо. Вось, таму, ну, как бы розніца бачная. Вось вам таксама прыклад уплыву дэпутатаў палаткі і, как бы, дэмакратычных сілаў. Гэта зноў вяртаючыся да дзеля чаго патрэбная коардынацыйная рада, выбары ў коардынацыйную раду. Ну, вось, калі вы б хацелі, каб тыя дэпутаты хадзілі там свае наратывы і свае думкі і свае падыходы ретранслявалі. Ну, гэта окей. Калі б нас там не было, калі б не было гэтай палітычнай падтрымкі. Так мы ёсць, і мы тут супрацьвагу пэўную робім. Таму вось гэта таксама важна. Ну, мне падаецца, тут відавочна. Ну і трэцяе, што тычыцца гэтых дэпутатаў палаткі, так, я думаю, калі б у Менску трошки как бы думалі больш, чым так бей-бегі, да, то, можа быць, сапраўды маглі бы паспрабаваць выкарыстаць гэты інструмент асамблеі АБСЕ для каких-то контактаў, абмену просто хаця ж бы думкамі і падыходамі. А так пакуль не, зразумела. То таких прыватных размоваў па зіме не было. То есть ніхто там не падышоў там по старой памяці і не сказаў: эх, Артём, такую кар'еру па лініі выканкамаўскай пахерыў, да? Я упэўнены, што яны мяне асабліва не ведаюць. Па-другое, я хацеў бы сказаць, што я думаю, што ім проста даручэнне пазбягаць кантактаў. Ім самім гэта страшна. Потым перад КДБ апраўдавацца, чаго яны там кантактавалі. Максім здзіўляецца, а Мамаева працягвае працаваць у Еўропе ад коардынацыйнай рады. Ну, Артём ж вот на самом пачатку адзначыў, што пакуль што не абрана новая дэлегацыя ад коардынацыйнай рады. Увогуле міжнародная камісія не абрана новая, і таму працягвае дзейнічаць старая. Так, Александра Мамаева працавала, так. Калі будзе выбары абіраць новую каю? Я думаю, на наступным тыдні. Будзе створана камісія, потым камісія ўжо будзе запускаць там дэлегацыі стварэння, але так, на наступным тыдні, хутчэй за ўсё, будзе галасаванне за склад камісіі і за кіраўніцтва камісіі. Я бачу ўжо інфармацыю, што спадарня Александра выходзіць са склада еўрапейскага выбару спіса, там фракцыі, як там правильно сказаць, і будзе пазафракцыйным дэлегатам. То вот бачыце, ужо фактычна толькі пачала новае скліканне коардынацыйнай рады сваю працу, а ўжо тут такія бурленні, назовем это так. Это нармальны палітычны працэс унутры фракцыі. Рознае адбываецца. Не бачу штосьці такога сверх страшнага. Ну так, нейкі ўнутраны канфлікт. Людзі сыходзяць з фракцыі часам, гэта нармальна. Мінулы раз, дарэчы, Петрухін з блоку Волі сышоў.
там яшчэ хтосьці. Так, я б не праводзіў такія паралелі. Я просто покажу про тое, што гэта нармальная практыка, такое адбываецца. Дарэчы, таксама сёння бачыў у чаце рэфарматараў і рэфарматарак дыскусію з нагоды таго, што Аліна Харысава застаецца ў Каардынацыйнай радзе. Гэта таксама нармальны працэс? Ці вот вы ўсё ж такі на пазіцыі, калі чалавек паставіў сабе, сказаў, што я тут часова, там не часова, але адыходжу ад удзелу у розных структурах кшталту там працы там офіса, там ці яшчэ што-небудзь, вот, то варта было і з Каардынацыйнай рады. Ну, я сыходжу з такога бюрократычнага падыходу. У нас у статуце не прапісана, што такое прыпыненне працы, таму гэта просто вось яна публічную заяву зрабіла, але как бы з пункту гледжання статуту яна не напісала ніякай заявы ў сакратарыят, яна як была, так і заставалася как бы дэлегаткай, нікуды не дзелася. Ну, я не ведаю, калі хтосьці там у кагосьці ў нейкіх фракцыяў ёсць дае такія пытанні такого кшталту, што ці чаму ты засталася, гэта можна, ну, ёсць інструменты, як зрабіць так, каб ці абмеркаваць гэта ці там на радзе фракцыі, ці на агульным паседжанні, ці там нейкія вотумы выказаць. Інструменты ёсць, і дэлегаты, дарэчы, ведаюць пра іх. Я думаю, калі будзе жаданне, ці пасля можа стварэння камісіі па бяспеке, нейкая будзе яшчэ там працэдура. Я асабіста не ведаю у гэтым сэнсе, как бы, як спікер, у меня няма паўнамоцтваў, я бы ўсё ж таки, калі ўжо как бы кажаш пра прыпыненне, то можа быць сапраўды бы варта было бы дзесьці так адысці там, так, але ну чалавек мае права, я как бы яна мае ўсе правы дэлегата, застаецца дэлегатам, таму ніякіх праблемаў. Апошнія некалькі гадоў як не з'явіцца ў публічнай прасторы Іван Краўцоў, так абавязкова які-небудзь альбо скандал, альбо шевеленне, альбо бурленне, варушнякі, ўсё астатняе, так і тут. Вот і зноўку не паспела пачаць працу Каардынацыйная рада, а Іван ўжо гэтым разам дэлегат Каардынацыйнай рады і сябра спісу фракцыі Наступ. І зноўку там пытанні ўзніклі. З-за яго, я так разумею, нават перагаласоўваць за віцэ-спікераў прапаноўваюць. Ну не, там прапаноўваюць проста яго галасы прызнаць не дзеючымі. Ну ўсё ж таки, вот слухайте... вы як на чыім баку ў гэтай спрэчцы? Таму што сапраўды, паколькі ён застаецца на дадзены момант сакратаром, кіраўніком сакратарыята, кіраўнік сакратарыята не можа браць удзел у галасаванні, і да, новы склад, але новага кіраўніка сакратарыята не абралі, то есть як? Я бы не хацеў займаць нічый бок, я тут займу бок... Свой займіце? Так, займу свой бок, які дае магчымасць выйсці з гэтай складанай сітуацыі, бо Іван зараз складае просто мандат сакратара, але застаецца дэлегатам, спакойна сабе галасуе і ўсё. А галасы, якія раней вот зараз былі аддадзеныя? Слухайце, тут не прынцыпова. Для мяне не прынцыпова. Ну, яны ж ніяк не паўплывалі на вынікі галасавання. Таму, калі камусьці там прынцыпова важна, каб не лічыць яго галасы дзеючымі, ну, хай змагаюцца за гэта. Я думаю, што гэта не гледачам, ні выбаршчыкам. Гэта мала каму цікава. Гэта такая унутраная рэч, мне падаецца, якая трошки Каардынацыйную раду часам цягне ўніз. Там зразумела, што ёсць людзі, якія хочуць прадэманстраваць, как бы, што вось ёсць так і павінна быць так, але у нас у статуце сапраўды ёсць такія хібы, якія даюць розную інтэрпрэтацыю. І тут пачынаецца как бы чыё кунг-фу мацней. І вось тут я думаю, што просто калі гэта ні на што сапраўды не ўплывае, то трэба просто прымаць нейкае рашэнне і далей рухацца. Вось і ўсё. А губляць час на гэтыя ўнутраныя тэхнічныя фактычна ці юрыдычныя працэсы, якія ні на што не ўплываюць, я думаю, што гэта контрпрадуктыўна. Так, што Артём можа распавесці пра ўзаемадзеянні з Украінай, якія пазітыўныя крокі можна бачыць пасля візіту дэмсілаў у Кіеве, піша Тома. Ну, на парламенцкім узроўні, вось, дарэчы, тут на парламенцкай асамблеі АБСЕ гэта было вельмі бачна. Адразу добрыя кантакты, адразу сустрэчы, удзел у мерапрыемствах, украінцы падтрымалі стварэнне групы,
наши дэлегаты с нашай дэлегацыі удзельнічалі ў мерапрыемстве по культурнаму супраціву рускаму свету, якія запускалі украінцы. То бок тут такая наладжваецца супраца даволі моцная на міжнародным поле. Што тычыцца супрацы з Верхоўнай Радай унутры ва Ўкраіне, ну тут больш, я шчыра кажу, такая там хто на месцы, тыя больш могуць распавесці, бо там ёсць місія і Шаціліна камунікуе. Я ведаю, што дэлегаты каардынацыйнай рады некаторыя і зараз ва Ўкраіне камунікуюць з дэпутатамі Верхоўнай Рады. Я думаю, што там гэта міжпарламенцкая супраца будзе пашырацца, але я вось тут хутчэй бачу такую першую перспектыву, вось гэта класна у нас падтрымка на міжнародных пляцоўках, да? У АБСЕ, у ПАРЭ, і каб гэта такі сістэмны характар прыняло, трэба таксама узгадніць. Але я бачу, што з Украіны, канешне, стратэгічна змянілася трошкі сітуацыя, ідзе супраца, і спадзяюся, гэта дасць большы плён. Але на парламенцкім узроўні зразумела, што Верхоўная Рада, там ужо шмат хто з дэпутатаў стаміліся, і трэба как бы нейкі новы віток. Ну, можа быць, у верасні будзе форум Астрожскага, там таксама нейкі, таксама можа штосьці зможам арганізаваць, прадэманстраваць, як на які ўзровень мы ў супрацы выходзім. Артём, давайте у нашай другой частцы размовы трошку звернемся да вашай ацэнкі, вашага бачання унутры беларускай сітуацыі, дзеянняў рэжыма і как бы як рэагуе на гэтае дзеянне бюрократычная вертыкаль. Як вам падаецца, усе гэтыя апошнія падзеі, там пачынаючы ад ультыматума Зеленскага, там метание на Валдай, потым да Сі Цзіньпіня, і вот вся гэтая сітуацыя, як вот эта бюрократычная вертыкаль рэагавала на ўсе гэтыя падзеі, наколькі ёй цікава, не цікава там усё гэта? Цікава. Слухайце, яны ж таксама людзі назіраюць, гэта шмат для каго гэта ўвогуле пра іх будучыню ўсё, што адбываецца. Таму я думаю, што там вельмі цікава. Мне падаецца, вось вся гэтая апошні там тыдзень-два вельмі нейкай ступені, можа быць, ну, калі не падарвало давер, але падкасіла трошкі устойлівасць гэтай вертыкалі ў сэнсе, што вось Лукашенко там трымае ўсё, кантралюе ўсё, і на яго трэба апірацца, больш ніхто нас не захавае, не спасе і гэтак далей. Што я маю на ўвазе? Я маю на ўвазе, калі выходзіць Зеленскі з яго ультыматумам, ну, што робіць Лукашенко? Вылетае па вельмі важным справам. Нават калі так супала, што ён там сапраўды не пабежаў, не схаваўся там і не гэтак далей, просто супалі нейкія рэчы в уяўленні і номенклатуры, і чыноўнікаў, і вышэйшых чыноўнікаў. Зразумела, што першая думка так, а як так? У такі крытычны момант ён злятае. Далей. Незразумела, што там адбывалася на Валдаі. Ніякіх прэс-рэлізаў, ніякай інфармацыі. Можа, конечно, Савбезу там у Вальфовічу штосьці потым распавядзе, але выглядае так, што пакуль не падзяліўся. Гэта таксама выклікае пытанне, недавер. А што, чаму, як? Кітай. Так, к Сі Цзіньпіню слётаў, але ўсё роўна слётаў атрымоўваецца на выпускны да сына. Ну, добра, слётаў на выпускны да сына, але ж чынавенства таксама кажа, ну, глядзіце, у нас тут крытычная сітуацыя, так у вас было запланавана, ну, ўсё ж такі, можа, дзесьці, ну, трэба было б з намі застацца. Ну, і апошні крок, Дзень незалежнасці, 3 ліпеня. Ну, не з'явіўся ён. І па-рознаму гэта можна трактаваць. Ну, зразумела, чалавек пасля столькіх часоў пералётаў стаміўся. І стрэсы там з Пуціным, там, і гэтак далей, і з Зеленскім, вся гэта сітуацыя, гэта шмат стрэсаў. Ну, непрыемная сітуацыя, але ну можна ж было неяк там на паўгадзінкі выйсці і выступіць, бо гэта ж для іх как бы, да, такі, ну, свята для бліжэйшых прыхільнікаў Лукашэнкі фактычна сакральнае, бо яны ж гэтае свята ён прапанаваў, гэта яго свята, яго ідэя стварэння такога свята, і ён тут не з'яўляецца, то бок зляцеў, не з'явіўся, і гэта зразумела, гэты, як кажуць, чарвячок, ён пачынае патрошку грызць думкі чыноўнікаў, а калі паглядзець, калі там Турчын выступаў на Дзень незалежнасці, да, добры выступ. Ну, выступіў даволі і пра дэкларацыю незалежнасці ўспомніў.
узгадаў, нармальна выступіў, нічым как бы нават мне падаецца лепш яго выступ, чым часам выступы Лукашэнкі. Я думаю, што там чыноўнікі, якія сидзелі, глядзелі, думалі, ну а што тут такога? Ну вось няма Лукашэнкі і как бы... Ну, то бок, вось, я думаю, што пачынаецца гэтая думка, што ну, можа быць лепш. Без яго можа быць лепш. Я не кажу, што там сістэма падрыхтавана, калі яго не стане, яна будзе такая ж стабільная. Не, я ўпэўнены, што не. Але ўсё роўна гэтая думка у чынавенства, да я думаю, што людзей, якія гэта ўсё глядзелі, што так глядзіце, можа быць і без яго працаваць, і нават будзе, магчыма, лепш без яго, чым зараз вось гэта ўсё некая дурня адбываецца. Вось я думаю, што два такіх накірунка. Першы гэта чарвячок гэты пачынае жэрці, а іншае гэта тое, што ён іх падвёў. Вось гэтыя 2 тыдні, які ён так вось зрабіў, мне падаецца, у разуменні номенклатуры ён іх как бы кінуў. Але ну пралічваюцца варыянты, ну добра, без яго там кінуў там ці яшчэ што-небудзь, а хто іншы? Караеў з яго, как бы так сказать, жаданнямі і рускім мірам у галаве, Качанова ці які-нибудь увогуле невядомы стаўленік з Москвы. Ну, слухайце, а чаму толькі з Москвы ці гэтыя прарасійскія, што у нас няма іншых сярод номенклатуры? Да, вон той же Турчын, да, той же Снапкоў, які ў Кітаі шмат часу праводзіць, вельмі шмат часу праводзіць у Кітаі, які мае добрыя там контакты. Ёсць розныя. Это ж не пытанне, я нават вот, калі сесці зараз палічыць, то можна 5-7 чалавек назваць толькі з дзеючай номенклатуры, якія невідавочна прарасійскія, якія как бы, ну, вось могуць, ну і ў канцы канцоў. Ну, калі ўжо ў стухім астатку, калі Лукашенко сам будзе кантраляваць гэты транзіт, ну, зразумела, ён можа просто перадаваць гэтую ўладу, там, я не ведаю, Віктару, там, ці камусьці яшчэ. Ёсць людзі, тут пытанне ў тым, што мы, как бы, да, у гэты момант, і якую палітыку нават пасля транзіту гэтыя людзі будуць праводзіць. Вось гэта ўжо, как бы, іншае пытанне. Я тут просто пакуль сканцэнтраваўся менавіта на, калі вы кажаце, ну, а хто? Ну, там шмат хто. Мы апошнім часам ізноўку вярнуліся да тэмы абмеркавання, якая нібыта пэўны там час таму знікла, і зноўку да уцягвання глыбокага Беларусі ў вайну супраць Украіны, там войскамі там ці яшчэ што-небудзь. Наколькі гэтая інфармацыя даходзіць да чынавенства, да нейкіх там бюракратычнага апарата, да чыноўнікаў, ці гэта вот абмяркоўваецца дзесьці тут вот у Дэмсупольнасці, незалежных СМІ, дзесьці яшчэ, а там же ж вот ціха, спакойна, у лепшым выпадку нагнетаецца прапагандай гэтыя сволачы, украфашысты там абстралялі нашыя аўтобусы і гэтак далей. Да, абмяркоўваецца. Зразумела, абмяркоўваецца. Канечне, абмяркоўваецца. Все ж такі разумеюць, што ну там же тоже не дурні сядзе. Ёсць прапаганда, якую как бы транслюе рэжым, ёсць рэчаіснасць. І нават тое чынавенства таксама разумее, што штосьці адбываецца не вельмі добрае і спрабуюць атрымоўваць інфармацыю з іншых крыніцаў. Я ўпэўнены просто на 100%. І наколькі гэта змяняе іх стаўленне? Там же шмат хто быў такі, а можа быць і не дрэнна было б далучыцца да Расіі, там расійскія пенсіі получаць. Мне падаецца, гэта наратыў пра далучыцца да Расіі, ён раздуты. Я ўпэўнены, што большасці чынавенства, акрамя там зусім прарасійскіх агентаў, там Гігіна ды Карпенкова, слухайце, да колькі у нас 97% па сацыялагічных апросах выступаюць за незалежнасць Беларусі. А што чынавенства гэта 3% астатніх? Ну не, это ж просто стрэс з грамадства. Да яны тоже, якая расійская пенсія, каб іх потым адправілі, мабілізавалі, адправілі на вайну? Ці каб дроны прылеталі па заводах, ці як гэта кажуць, каб прыйшлі расійскія чыноўнікі, а іх слілі першымі, там што ж не дурні сядзяць, ніхто не дасць, калі Беларусь уводзе ў склад Расіі, тых, хто там у Беларусі сядзяць, не будуць яны займаць гэтых пасад, не будуць не больш вырашаць нічога, максімум будуць дзесьці там дапамагаць, а ўсе рэсурсы ўсё перахопіць, ўсё роўна прыедуць свае рускія, якія будуць гэта ўсё кантраляваць, таму гэта ўсе ўсё разумеюць, ніхто не хоча Беларусі даваць нават сярод чынавенства, і зараз, я думаю, гэта яшчэ больш пасля таго, як мы бачым, што адбываецца ў Расіі. Зараз той самы час, калі трэба трошкі, як кажуць, дыстанцавацца ад Расіі.
Ну дыстанцавацца можа быть і жаданне ёсць, але як ўсё ж таки вам падаецца, ці атрымаецца у рэжыма адпетляць? Я зараз не пра толькі Лукашенко, а ўвогуле рэжыма, бо ўсё ж таки ён абапіраецца ў сваіх как бы так рашэннях і на бліжэйшае атачэнне. Ну можа быть. Я думаю, я не думаю, что он абапіраецца ў рашэннях на кагосьці, акрамя сябе. Можа з кім сціраецца, але канчатковыя рашэнні ўсё роўна прымае самастойна. Я думаю, что все будзе залежаць, як будзе далей развівацца сітуацыя ў Расіі. Пакуль не можа ніяк гэтага зрабіць ён. Будзем глядзець далей, але я просто тут хутчэй бы хацеў сказаць пра тое, што ёсць просто магчымасць гэты працэс паскорыць, гэты працэс запусціць, падумаць, як з гэтым працаваць. Гэта якраз ці праз змену палітыкі, ці праз такі, ну, даволі радыкальны, ці, можа, смелы крок, да, уступіць у камунікацыю з апанентамі сваімі палітычнымі, і каб прыйсці да нейкага шляху, да нейкага дыялогу, каб выйсці з гэтага крызіса і прадэманстраваць это ў тым ліку і заходнім партнёрам. Што вось, мы вось дамовіліся, мы так зрабілі, пачаўся працэс дыялога, пачынаюцца нейкія змены, і гэта адкрывае больш магчымасцяў, каб дзесьці ў будучыню, перспектыве дыстанцавацца ад Расіі. Я вось хутчэй думаю, што вось гэты інструмент, ён усё ж такі ляжыць дзесьці, і яго можна было б выкарыстаць. Але пакуль Расія вельмі, ведаеце, гэта ока Саурона, я думаю, што на Беларусь вельмі моцна глядзіць, і пакуль яшчэ не пра сёння гэта можна казаць, не пра сённяшні, не пра заўтрашні нават дзень. Ну будем спадзявацца. Шмат было рэакцый з нагоды вось ваших выказванняў і ацэнак вынікаў візіта і ўвогуле кантактаў з Украінай, і пытанне пра тое, што ўсё ж таки так зараз на фоне заяў Чарнагора, ці плануе офіс аднавіць давер беларускіх добраахвотнікаў пасля абвінавачвання ў гастралёрстве. Адно так пытанне было, потым было яшчэ таксама на гэтую ж тэму пытанне. Артём, судя по настроям добровольцев на визит ОСТ в Украину, не все так красочно, как вы сказали. Как офису ИКР вернуть доверие добровольцев? Ну, супрацоўнічаць з імі, працаваць, размаўляць. У нас ёсць вельмі, як кажуць, прадстаўнікі ў Каардынацыйнай радзе з досведам, якія былі добраахвотнікамі. Мне падаецца, яны маглі паразмаўляць, распавесці, неяк кантакты наладзіць, каб было больш даверу. Я думаю, што гэта цалкам тая праца, якой павінна займацца камісія па нацбяспекі, павінны займацца дэлегаты з адпаведным досведам. Я думаю, што ўсё гэта можа атрымацца. Зразумела, што там ёсць розныя людзі. Я ввогуле, як бы мне падаецца, добраахвотнікі ж таксама такі даволі, як кажуць, шырокі рух, да? Там няма аднаго цэнтра, няма адной групы, усе по-рознаму ставяцца, і ну так трэба з імі працаваць, размаўляць. Я калі быў ва Ўкраіне, мы сустракаліся з хлопцамі і дзяўчатамі, размаўлялі, і как бы было разуменне, была нармальная камунікацыя, і как бы я там не пабачыў нейкіх пытанняў, якія ну просто наўпрост крытычныя, якія зусім не вырашальныя. Але ну я ж не ведаю, там ёсць людзі просто, якія можа не хочуць размаўляць і просто крытыкуюць. Ну по-рознаму. Я тут просто таксама ж трэба разумець, што глядзіце, ну шмат хто там можа кажа, ну вось дайце там нам зброю, тады мы будзем разумець, што вы нам дапамагаеце. Ну трэба ж таксама рэальна как бы глядзець на рэчы. Дякуй. На сёння мы развітваемся с Артёмом. Не апошні раз сустракаемся, будем сачыць і за дзейнасцю Каардынацыйнай рады, і за дзейнасцю Народна-тэкрыснага ўправлення, ўвогуле дэмсілаў і прадстаўніцтва дэмсілаў у розных еўрапейскіх структурах кшталту ПАРЭ альбо вось парламенцкай асамблеі АБСЕ. Дзякуй вялікі, Артём. Да сустрэчы ўсім. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады. Жыве Беларусь. Жывешна.